Ветэран пагранічных войск, ганаровы пагранічнік Рэспублікі Беларусь, ветэран Вялікай Айчыннай. Гэта ўсё Навум Каплан. Ва ўзброеных сілах ён праслужыў 32 гады, з іх 21 праходзіў службу ў марскіх пагранічных часцях. Кіраўніцтва гомельскай пагранічнай службы ўручае яму юбілейны медаль 80 гадоў перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне і прывітальны адрас. І словы падзякі. Дзякуй, што вы ёсць і не падаеце духам. Заставайцеся і далей у страі разам з намі. На што Навум Каплан адказвае трохразовым «Ура». Все делал и делать буду, пока есть силы, и помогать вам во всем, что необходимо сделать. Я уже, видите, 99 лет скоро, но я еще живой и горжусь вами. Горжусь. И желаю успехов. Яшчэ адзін падарунак – выступленне аркестра гомельскай пагранічнай групы пад вокнамі кватэры ветэрана. Некалькі музычных нумароў і дзякуй за перамогу ад навучэнцаў патрыятычнага класа. Па словах Навума Каплана, ён вельмі ганарыцца тым, што 3 дзесяцігоддзі служыў ва ўзброеных сілах і абараняў радзіму.